Калі я хадзіў да царквы, то бачыў там двух міліцыянтаў. Яны, як і я, хадзілі кожную нядзелю. Гэта было вельмі даўно, і ў царкву я ўжо давно не хаджу. І што я дакладна ведаю пра гэтых міліцыянтаў, што адзін з іх звольніўся падчас пратэстаў 2020 года, а вось другі, наадварот, праславіўся сваей безлітаснасцю у пераследзе іншадумцаў, праціўнікаў Лукашэнкі. І мне вось насамрэч вельмі цікава, колькі сілавікоў наведвае царкву ды верыць у Бога. І наогул, ці наведваюць яны храмы дзеля шчырай малітвы, ці так проста вонкава блюдуць традыцыю, каб пафарбаваць яйца, а потым добра выпіць. Я цалкам дапускаю, што сярод міліцыянтаў могуць быць вернікі. Я нават дапускаю, што яны ў шоку ад таго, што, дзякуючы ім, здзяйсняецца на беларускай зямлі. Ды ад думак, што яны наўпрост ці неяк другасна прынялі ўдзел у незаконным захопе ўлады і што яны ў шоку ад таго, што гэты крывавы квест доўжыцца і доўжыцца, доўжыцца і доўжыцца, а яны наўпрост працягваюць прымаць у гэтым удзел. І міліцыянты-вернікі лепш за іншых ведаюць, што беларускія сілавікі спрэс парушаюць 9-ю боскую запаведь, якая абвяшчае «Не кажы ілжывага сведчання на блізкага твайго». І менавіта на парушэнні гэтай запаведзі і стаіць блядская сістэма Лукашэнкі, ды і любога дыктатара. Яе парушаюць татальна ўсе сілавікі, ад забітага вясковага двоечніка ППСніка да старшыні Вярхоўнага суда. Кожны дзень, кожны час, кожную хвіліну, якую яны не спяць, яны хлусяць і лжэсведчаць, заганяе суайчыннікаў у пакуты і даўгі. Беларусь даўно ператварылася ў краіну татальна брутальнай хлусні. Вядома, што дзякуючы Расіі, якая зняволіла Беларусь 300 годдзі таму і навязала такое праваслаўнае хрысціянства, якое цягам усей гісторыі расійскай імперыі апраўдвае любыя злачынства ўлады. Цара. У расійскім праваслаўі, у практычнай яго частцы, цар роўны Богу, а часцяком і круцей за яго. Падкрэслю, што я ні ў якім разе не эксперт, ні святар, я толькі выказваю свае асабістыя думкі, тыя, што мяне непакояць. І мяне не можа не непакоіць, што ў еўрапейскай краіне, якая мае слаўную гісторыю, традыцыі, там, дзе жывуць ментальныя еўрапейцы, што яна прыдаўлена ўсходнім маскальскім ігам. Мяне не можа не непакоіць тое, што ў еўрапейскай краіне ў 21 стагоддзі калгаснік, узведзены ў рангах Бога, пазбаўляе людзей волі наўпрост за крытыку яго дзеянні ці за падабайку ў інтэрнэце. Узгадваецца запаведь «Не ствары сабе куміра». Як так стала, што вялікая колькасць насельніцтва ўспрымае Лукашэнку вышэй за Бога? Я памятаю, як у размове з намеснікам па аператыўнай працы, папраўшай калоніі нумар 3 з Дзянісам Федчанкай, ён сказаў мне, што ўлада Лукашэнкі дала яму, звычайнаму правінцыяльнаму хлопцу, усё. Разумееце, Лукашэнка даў яму усё. Свой дабрабыт, сваё шчасце, шчасце сваей сям'і гэты чалавек атасамляе толькі з Лукашэнка. Не са сваімі талентамі і прафесійнымі здольнасцямі, не з боскай дапамогай, а з канкрэтнай асобай, з асобай калгасніка Лукашэнка. І гэты чалавек дзеля свайго зямнога шчасця выконвае злачынныя загады Лукашэнкі. І ён не баіцца боскай кары, бо для яго страшней за Лукашэнку нікога няма. І перад ім кожны дзень ходзіць на промку, напрыклад, гэты зэк Уцюрын, які быў значна бліжэй да цела боскага калгасніка, чым ён.
Але во як стала. У Тюрыну далі 12 год. Бог Лукашенко оборвал полет орла у Тюрына. Не Иисус Христос, а Лукашенко. Разумееце, пра што я? І ён жа, гэты Лукашенко, нядаўна яго і памілаваў. Праца беларускага сілавіка, чыноўніка, настаўніка ды іншых дзяржслужбоўцаў, ды і не толькі дзяржслужбоўцаў стаіць, я паўтаруся, на ілжы, на розных яе гатунках. І ўсё дзеля таго, каб задаволіць картаплянага ідала Лукашенка. Я думаю, што сітуацыя з псіхічным здароўем беларускай нацыі вельмі сур'ёзная. Багата хто ўсё то, што здзяйсняецца, всю гэту рэчаіснасць, багата хто гэта разумее і вар'яцее. Хто ад бяссілля, хто ад адчаю і немагчымасці адматаць назад плёнку сваіх злачынстваў. І я ўпэўнены, што некаторыя міліцыянты моляць Бога, каб ён спыніў вар'яцтва, якое чыніцца ў Беларусі. Але Бог іх не чуе. Гэта новы кіраўнік папраўчай калоніі нумар 4, катавальня Антошкіна, Станіслаў Кавалёў. Прыгожы мужчына са спартовай шыяй, блакітнымі вачыма ды чуллівымі вуснамі. Яму зараз 40 гадоў. Мае жонку, сына і больш за 1000 палонных жанчын у сваёй калоніі. Закладнікц. Ён мае ўсё, і на пытанне пра Бога, хутчэй за ўсё, ён спашлецца на пасланне апостала Паўла рымлянам. Маўляў, уся ўлада ад Бога. То бок, раз уся ўлада ад Бога, значыць, і Лукашенко ад Бога, а паколькі ён ад Лукашэнкі, то ён таксама ад Бога, там апасрадкавана. Вось. То бок, усё ў парадку. Всё ён ад Бога і яго сумленне ў спакое. Гэты вось наратыў «Уся ўлада ад Бога» вельмі любяць сілавікі. Але яны трактуюць яго як ім зручна. Таму што традыцыйная хрысціянская інтэрпрэтацыя гэтай тэзы заключаецца ў тым, што Бог дапускае існаванне земных уладаў і інстытутаў улады, якія закліканы падтрымліваць парадак і справядлівасць у грамадстве. Аднак тут ёсць важнае выключэнне. Калі ўрад патрабуе дзеянняў, якія супярэчаць запаведзям Бога, хрысціяніну належыць падпарадкоўвацца Богу, а не людзям. А Лукашенко чалавек. Ён не Бог. Пока вы меня не убьете, других выборов не будет. Пошел нахуй! Раб Божий Станіслаў Сергеевич Кавалёў нарадзіўся ў 1984 годзе. Матуля Кавалёва Алена Пятровна, інжанер. Тата Сергей Александрович. Месца ў працы да халеры, з апошніх прабілася гомельскае вытворчае аб'яднанне «Крыстал», ды вось ён быў выконваючым абавязкі генеральнага дырэктара на рэчыцкім тэкстіле. У працоўнай кніжкі мільгае таксама «Табак Інвест Гандль». Сястра Станіслава Ксенія скончыла Беларускі дзяржаўны медычны універсітэт. Якая дзіўная мазаіка сямейных лёсаў. У адных бацькоў такія розныя дзеці. Сын разбуральнік, які павольна забівае жанчын у канцлагеры, а дачка ратуе людскія жыцці. Хаця, канешне, не факт, цалкам магчыма, што Ксенія Сергеевна працуе лекарам у свайго брата у медчасці калоніі і з'яўляецца звычайным канавалам, саўдзельнікам катаванняў. Жонка Юлія Геннадзяўна працуе ў гомельскім гарадскім сацыяльна-педагагічным цэнтры, сацыяльным педагогам. То бок прымае ўдзел у камісіях, якія таксама, у тым ліку па загаду, зверху вырашаюць, на якую ячэйку грамадства, то бок сям'ю, націснуць
ды паставіць яе ў сацыяльна небяспечнае становішча. Можна сказаць, што Юлія калега мужа, толькі вось Станіслаў-то сапраўдны педагог, практык. Скажам так, з глыбокім пранікненнем у чалавечую псіхалогію пакут ды прыніжэнняў. Есць у яго і непаўнагадовы сын. І ён, калі падрасце, шмат чаго даведаецца пра свайго бацьку і будзе мець да яго пытанні, магчыма, аб якіх мы пагаворым крыху ніжэй. У 2002 годзе Стас паступіў у акадэмію МУС, скончыў у 2007 і быў адкамандыраваны ў дэпартамент выканання пакаранняў. І распачаў ён сваю кар'еру ў СІЗА нумар 3 горада Гомля оперупаўнаважаным арэштнага дома. У 2011 годзе Станіслаў сыходзіць з арэштнага дома і ідзе на падвышак. Становіцца старшым операм у СІЗА нумар 3. А праз 2 гадочкі яго забіраюць у дэпартамент выканання пакаранняў па Гомельскай вобласці. І ён рухаецца там начальнікам аддзела аператыўна-рэжымнай працы. І вось нарэшце у 2024 Кавалёў змяніў самага вядомага гуманіста Беларусі Дзяніса Талстянкова на пасту начальніка жаночай папраўчай калоніі нумар 4 і сам стаў хазяйкай. Да гэтага прызначэння Станіслаў быў намеснікам Дзяніса Талстянкова і заслужыў любоў і аўтарытэт сярод сваіх, так бы мовіць, падапечных. Прывітанне Станіславу Кавалёву, ідэйнаму натхняльніку усіх вытанчаных катаванняў супраць паліцняволеных жанчын. Ён атрымліваў вялікую асалоду ад гэтага і прыдумляў самыя страшныя метады для, як ён сам выказваўся, перавыхавання палітвязняў, якіх, то бок нас, паліцняволеных жанчын, ён называў тварямі. Ну што, мы все твары боскія, нічога дзіўнага. Там не засталося людзей, якія не будуць выконваць супрацьзаконныя загады. Гэта такая сістэма, і які б чалавек не стаяў на пасадзе начальніка калоніі, ён будзе выконваць загад. А загад вельмі просты – ціснуць палітычных ды іншых няўгодных катаваннем у ШІЗА. Я памятаю, адна жанчына спытала кшталту нешта, ці сказала, што штосьці там было слова цырк. Ну, што гэта за цырк тут? І ўсё, гэтага было дастаткова, каб яна пайшла ў ШІЗА. Нагадаю, што ў камеры ШІЗА чалавека чакае моцнае выпрабаванне. Адзіночка, табурэт, ложак з драўляных дошак ды агідная ежа, якую можна параўнаць з сенам, без калорый ды вітамінаў, адсутнасць матраса, падушкі, белізны. Палітычным папасці ў ШІЗА вельмі проста. Гэта звычайным усё даруецца, гэта звычайныя там сябе пачуваюць гаспадарамі жыцця. Калі ты палітычны, ты павінен быць напружан кожны дзень. Гэта можа быць і ШІЗА, і камісія па пакаранні, і проста размова, пасля якой ты сябе адчуваеш абліты брудам, і гэта адчуванне вельмі доўга побач з табой. Тыдзень, 2, а то і болей. Нічога не трэба рабіць, каб сутыкацца з пакараннямі. Дастаткова проста быць палітычнай. Па сутнасці, гэта катаванне, якое вядзе да знясілення хваробаў ды хуткаму знікненню жаночай прыгажосці. Гэта называецца расчалавечваннем, гэта называецца ператварэннем чалавека ў жывёліну. Так, калі гаворка ідзе аб тым, як ствараюцца фэйкавыя парушэння, я зноў-такі вазьму прыклад з уласнага досведу. Карацей, адзін дзень, ну, нічога такога, але тут заходзяць супрацоўнікі і кажуць: а пакажыце, калі ласка, свае рэчы. Ну, я адкрыла, паказала, і яны такія: хопа, пячэнькі. Я кажу: ну так, адкуль яны ў вас? Я кажу: ну, вось у атаварцы набыла, у вашай краме. Ну-ка, давайце сюды свае пячэнькі. Карацей, яны злепілі
такую справу, што нібыта гэтымі пячэнькамі меня пачаставала іншая палітычная. А тая палітычная, ну, яна ўвогуле не ўжывае там пячэнькі усялякія. Ну, я кажу, глядзіце, ёсць чэк, вы можете просто ўзяць гэтыя печенькі, схадзіць у краму і самі даведаецеся, што менавіта гэтыя печенькі з крамы. Усё вельмі проста. Тым больш вы можете там запрасіць нейкі фінансавы дакумент, які пацвердзіць, што я набывала насамрэч гэты прадукт харчавання, і ўсё. Ну і ў мяне чэк ёсць. Ну, не дапамагло, нішто не дапамагло. Пашлі мы, карацей, на камісію па пакаранню, і нас абодвух лішылі перадачы. Што стала падставай, так сказаць, жалезнымі доказамі, гэта паказанне двух сведкаў. Ну, такія зэчкі з шесцёркі, якія супрацоўнічаюць на аператыўны аддзел, і гэтыя две зэчкі, яны пацвердзілі, што да, насамрэч мы бачылі, як адна давала другой гэтыя самыя печенькі. Так што вось як лепіцца усе гэтыя парушэнні ў двух косцях. Дастаткова проста двух надзейных шесцёрак. Супрацоўнікі калоніі прымушаюць і лжэсведчыць жанчын-зэчак на так званым паседжанні па пакаранню. Это такі нібыта суд, разбор палётаў, дзе дапрашваюцца супрацоўнікі, сведкі і гэтак далей. Супрацоўнікі выкарыстоўваюць сваё службовае становішча ў дачыненні да беспраўных вязняў дзеля таго, каб выканаць загад Кавалёва, дзеля таго, каб Кавалёў быў задаволены. Пры гэтым яны, службовыя асобы, і лжэсведчаць самі. Кожны дзень, кожную хвіліну, у якую не спяць, яны парушаюць 9-ю запаведь. Хлусяць ды і лжэсведчаць мужчыны ды жанчыны, маладыя ды старыя, грубыя ды хударлявыя, прыгожыя ды выродлівыя. Чыйсьці бацькі, сябры, каханыя увесь час хлусяць і лжэсведчаць. Хлуснёй і лжэсведчаннем, якое забівае іншых. Кавалёў усё гэта ведае і ніяк гэтаму не замінае. Ён жа не можа перашкаджаць самому сабе. Наадварот, ён заахвочвае хлусню і лжэсведчанні сваіх падначаленых так, як у сваю чаргу заахвочваюць ягоную хлусню ягоныя начальнікі. Бо парушэнне 9-й запаведзі – гэта залог таго, што ён добра робіць сваю працу, а яго праца, нагадаю, якасна знішчаць людзей, ламаць іх псіхалагічна ды фізічна. Бо калі б ён быў годным чалавекам, то ніколі бы не трапіў на такую пасаду ў такое месца. Ён добра разумее, хто ён такі. І таму, калі ён бачыць перад сабой палітычных жанчын, прыгожых, паспяховых, разумных, смелых, у яго закіпае лайно. Таму што яны жывы напамін ягонай людской нікчэмнасці, жывы дакор яго нізасці і ягонага жыццёвага тупіка. І гэта пачуццё гняце яго. І ён нічога не можа зрабіць з сабой, ён проста ім помсціць. Нішчыць іх здароўе, нішчыць іх прыгажосць. Я хварэла вельмі ўвесь час за кратамі, і у мяне часта моцныя крывацёкі былі і ў ШИЗА таксама і ў ПКТ. І я памятаю, як там жа забіраюць і панчохі, і легінсы, там голыя ногі. Вось, і даруйце, калі ласка, мне мае ж асабістыя пракладкі мне не выдавалі, не аддавалі ў камеру. Альбо па адной давалі, і смяяліся, і трусы запасныя не давалі, і сціраць не дазвалялі тыя, што былі. І неяк адчыняюцца, я памятаю, дзверы, праверка прыйшла. Ну, раніцай, вы ж ведаеце, гэтыя ўсе світа ўся прыходзіць, там Кавалёў, усе гэтыя падпалкоўнікі стаяць, а я ўся ў крыві, усе ногі ў крыві, на падлозе кроў, і я кажу, што, ну, пракладкі хоць можна даць, мае ж асабістыя. Кавалёў засмяяўся, кажа, не надо было нарушаць, што вы сейчас от меня хотите. Станіслав, а вы ніколі не думалі, што ваш сын, калі падрасце і даведаецца пра вашы подзвігі, будзе задаваць вам пытанне,
Ну, наприклад, на кшталт таго: тата, а чаму ты не дазваляў жанчынам сціраць майткі? Чаму ты не даваў ім магчымасці прыняць душ? Чаму ты не даваў ім пракладкі? Или або: тата, а вось, напрыклад, калі наша матуля Юля сядзела ў тваей катавальні, ты б ей таксама не дазваляў бы апранаць чыстую белізну? Или дазваляў бы? Той жанчыне, маме, што нарадзіла мяне. Бо у тых же жанчын, над якімі ты здзёкваўся, таксама ёсць дзеці. І што вы адкажаце, Станіслав Сергеевич? Ну, ваша жонка, зразумела, такіх пытанняў вам не задае. Сястра, магчыма, таксама. Але пасля тых відэа, которые па вам выходзяць, я вельмі спадзяюся, што у людзей да вашых сваякоў узнікнуць пытанні, іх зацікавіць, а хто такі Стас Кавалёў, з жонкай і сястрой якога яны працуюць плячом к плячу. Некаторыя гледачы задаюць мне пытанне, навошта я чапляю сваякоў катаў сваімі пытаннямі. Маўляў, сваякі тут не пры чым, а я думаю, што вельмі пры чым, яшчэ як пры чым. Я ведаю некалькі выпадкаў, калі жоны сыходзілі ад мужэй сілавікоў, калі даведваліся пра іх крывавы ўдзел у падзеях 20-го года. Да, да гэтага і жонкі думалі, што іх мужы звычайныя міліцыянты, мілыя, добрыя людзі. А калі даведаліся, то спужаліся і больш не захацелі з імі жыць. Так гэта працуе і працуе вельмі добра. Памятайце пра гэта і тыя, хто будзе ладзіць выбары 2025 года, хто зноў будзе забяспечваць трон картаплянай сатане. Яшчэ адна маленькая дэталь, якая вызначае цюрэмшчыка Кавалёва. Недзе год назад, калі Стас хадзіў у намесніках Толстянкова, ён аддаў загад прыбраць усе царкоўныя выявы, ну так бы мовіць, іконы з усіх так званых ленінскіх пакойчыкаў, там, дзе асуджаныя глядзяць тэлевізар. Завошта Стас гэта зрабіў? Цяжка сказаць. Ну, я думаю, што Стас вельмі добра разумее, што жанчыны моляцца далёка не за захаванне рэжыму Лукашэнкі. А магчыма, ў гэтым выпадку барацьба Стаса са святынямі – гэта працяг барацьбы сістэмы з агульначалавечымі каштоўнасцямі ў прынцыпе. З маралью, з духоўнасцю, з высакародствам і з міласэрнасцю. А на развітанне я нагадаю, што сучасныя багасловы і рэлігійныя лідары часта кажуць аб праве на грамадзянскае непадпарадкаванне ў сітуацыях, калі ўрад дзейнічае супраць чалавечай годнасці або маральных прынцыпаў. Гэта асабліва бачна ва ўмовах аўтарытарных рэжымаў, дзе рэлігійныя лідары адыгрываюць важную ролю у супраціве несправядлівасці і прыгнёту. Такім чынам, тэза Паўла пра ўладу ад Бога не тлумачыцца сёння адназначна як заклік да абсалютнага падпарадкавання любой улады. Важна адрозніваць уладу, якая дзейнічае справядліва і на карысць, ад улады, якая парушае правы чалавека і боскія запаведзі. Пошел нахуй!